Ведаеце, я не так давно знайшоў інтэрв'ю Александра Григорьевича Лукашенко, нашага прэзідэнта, дзе ён сабраў у сваім кабінеце ўсіх кіраўнікоў, і як умее наш бацька, ударыўшы па сталу, ён кажа: хлопцы, мужики, хопіць сядзець па кабінетах, хопіць апірацца на гэты тик-ток, інтэрнэт, хопіць сядзець, едьце да людзей, размаўляйце, расказвайце, гаварыце з людзьмі пра ўсё, пра наша беларускае, каб гэтага нічога не было. І хто паехаў? Ну? Сёння ўпэўнена, за гэтыя 3 гады можна сказаць, што ансамбль Дразды выконвае паручэнне прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Мы ездзім па вёсках, па аграгарадках, па ўсёй нашай краіне, каб якраз-такі пагаварыць з людзьмі пра набалеўшае, пра тое, што можа каго трывожыць, узгадаць штосьці самае прыемнае, можа пусціць слязу. Ведаеце, якраз-такі вось гэтай размовы нам столькі часу і не хапала.